У 30-е гады мінулага стагоддзя савецкімі рускімі шляхам штучным створаным галадаморам было знішчана па розным крыніцам ад 100 да 500 тысяч беларусаў. У 1940 годзе было за 60 тысяч беларусаў дэпартавана ў Сібір, Кыргызстан, Казахстан і іншыя азіяцкія савецкія краіны. А на іх месца засялілі разумова адсталымі, неадукаванымі рускім збродам, які даў патомства трыкалёрных афэлкаў, якія з пенай у рота зараз крычаць, што яны беларусы, але не маюць ні адной генетычнай крывінкі беларускай. За 30 гадоў крывавага панавання вусатай паскуды дзесь каля мільёна беларусаў вымушаны былі пакінуць родную краіну. Гісторыя паўтараецца зноў. Вусатая кароста рашыла поўнасцю знішчыць беларускую нацыю. Вусаты чорт запрасіў болей за 150 тысяч пакістанцаў у Беларусь для працы. Ніхто не супраць пакістанцаў як людзей, але мэта сіняпалага чарта поўнасцю вынішчыць беларускую нацыю. І так, зустрічайце новых беларусаў. Культура і рэлігія пакістанцаў адрозніваецца ад культуры духоўных цэннасцей беларусаў. Пакістанцы вызнаюць радыкальна экстрэмісцкі іслам, які адрозніваецца ад традыцыйнага артадаксальнага ісламу, які прапаведуе жыць з усіма людзьмі ў міры і паважаць іншыя рэлігіі і культуры. У пакістанцаў закладзена з дзяцінства ў мазгу, што няма болей рэлігіі, чым радыкальны экстрэмісцкі псеўдаіслам. Для них ворагі не толькі іншыя рэлігіі, але і мірны артадаксальны іслам таксама. Жанчына для іх як жывёліна, якая не мае ніякіх правоў і свабоды і поўнасцю павінна падпарадкоўвацца мужчынам. Большасць такіх людзей ніколі не адракуцца ад сваіх экстрэмісцкай агрэсіўнай культуры ды духоўнасці. Адна з духоўных традыцый пакістанцаў – гэта педафілія. Не толькі жаночая, калі маленькіх дзяўчын 7-8 гадоў прадаюць або выдаюць замуж, але так званая бача-базі, калі непаўналетніх хлопчыкаў з бедных сямей купуюць багатыя пакістанцы для сексуальнага насільства. А паколькі асноўны электарат вусатага – гэта п'яніцы ды наркаманы, то за дозу наркотыка або бутэльку чарвіўкі будуць прадаваць сваіх дзяцей для сексуальных патрэб брацкага пакістанскага народу. Чаму вусатая паскуда абрала пакістанцаў? Бо вусаты чорт сам практыкуе такую экстрэмісцкую культуру. Для яго жанчына гэта ніхто. Ён іх выкарыстоўвае толькі для траха. Кожны дзень гарэм вусатага мерзотнага чарта папаўняецца. Кожны дзень мы даведваемся, што ў вусатага чарта ёсць не толькі 2 сына і байструк Коля, але ёсць у Коленькі брат, разумоўна адсталы, якога трымаюць тайна ў дурдоме. Нядаўна стала вядома, што ёсць яшчэ і дачка байстручка, якую ён наёб ад адной з лукашыцкіх наложніц. І тое, што не маглі зрабіць стагоддзямі маскалі, вусата мерзотная паскуда хоча завяршыць справу так ім называемага старэйшага брата. Гэта генацыд беларускага народу ды знішчэнне цэлай нацыі. Жыве Беларусь без вусатай паскуды ды трыкалёрнага лукашызму.